Ну што ж, вітаю ўсіх тых, хто сабраўся гэтым вечарам. Даўно не бачылись. Адразу, паколькі сам ужо працяглы час не праводзіў стрым, прашу адпішыцесь, калі ласка, ў каментах, ці ёсць гук, ці ёсць выява, каб усё было нармальна, і мы спакойна маглі, у прынцыпе, з вамі размаўляць, дыскутаваць і гэтак далей. Таму, калі ўсё чутно, ўсё бачна, пастаўце плюсік, альбо адпішыцесь, калі ласка. Гэта просьба да гледачоў. Вось. А тым часам проста спакойненька пройдземся па... Яшчэ раз паўтару, як будзе праводзіцца гэты стрым. В прынцыпе, так же сама, як і ранейшыя. Першае, гэта першую частку прыкладна гадзіны спрабую нешта распавесці я, дзелюсь сваімі думкамі. Пасля адказы на пытанні па меры іх надыходжання. Пры гэтым прыярытэт аддаецца пытанням спонсараў на Ютубе. Яшчэ раз вялікі дзякую тым, хто падтрымлівае мяне спонсорства на Ютубе, з падтрымкай на Патрэоне, таму што гэта сапраўды ёсць пэўны стымул раз за разам вяртацца, ну, у тым ліку дзеліцца сваімі думкамі. Базавая мова беларуская, на пытанне намагаюся адказваць на той мове, на якой пытанне зададзенае. Ну, астатнім, в прынцыпе, напісана, будьце максімальна карэктным адзін да аднаго. Ну што ж, паехалі. Итак, ну, гаварыць багата пра Курскую вобласць я зараз не буду, тым болей, што відэо павесіў, ну, літаральна гадзіну таму пасля стрыма. Той, хто не паглядзеў, можаце паглядзець. Ну і занадта шмат, кажучы расійскай мовы, расцікацца мыслі па дрэву, там сэнсу няма, таму што пакуль што інфармацыі не так багата. Проста ёсць агульная логіка, з якой можна, скажем так, працаваць. Далейшыя дэталі гэта крышку пазней. Цяпер пагаворым пра, і вот тэма гэтага стрыма, гэта перамовы, магчымыя перамовы між Украінай і Расіяй, або перамовы пра завяршэнне ці замарозку вайны в Украіне. Пытанне іх верагоднасці досыць вялікая. Таксама магу атаслаць вас на свой, скажем так, на запіс прэзентацыі прагноза на 2025 год, дакладней на інтэрв'ю з Людмілай Немыряй. Там ёсць дастаткова сцэнараў, пры якіх, ну, такія кансультацыі сапраўды могуць пачацца. І на гэтым фоне адразу прайшло, ну, літаральна 3 заявы. Ну, першая, натуральна, давайте узгадаем Александра Лукашенко, які чарговы раз паўтарыў, што кшталт, мы тут в вайне ні пры чым. Вось, мы не воюем супраць Украіны, мы за мір. І зараз высунуў новую версію таго, як адбывалася ўварванне з тэрыторыі Беларусі, што быццам бы маскалі кудысьці там шлі, ўжо выходзілі, пасля была нейкая правакацыя, і яны, маўляў, павярнулі на тэрыторыю Украіны. Ну, у такім выпадку хочацца нагадаць Александру Егоровичу ягоную фразу: «А я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение». Ну вот, ну окей, ну, покажите, калі ласка. Дарэчы, прайшло шмат год, мог бы ўжо і паказаць народу. От калі сапраўды гэта так. Ну, але дурной становішча себе ставіць не хоча, таму з гэтай фразы пасцібались, далей не пайшлі. Але на гэтым, в прынцыпе, такі гістарычны экскурс сканчваем. Пытанне ў іншым. Пытанне ў тым, што так, перамовы яму патрэбныя, і ён не дарма кажа пра гаранты бяспекі, прычым гэта з двух бакоў. Таму што пытанне... Давайте просто змадэлюем сітуацыю з пункту гледжання Лукашэнкі. Першае. Дапускаем, што Украіна церпіць паражэнне, малаверагодна, ну, але дапускаем такі варыянт, спачатку з малаверагодных сцэнараў. Украіна церпіць паражэнне і ідзе на глыбокі кампраміс. Заключаецца некае мірнае пагадненне, там ці з міратворцамі, ці ні з чым, Расія купуе значную частку тэрыторыі, так? У такім выпадку, з аднаго боку, жалезная заслона з захаду можа заставацца, якая, у прынцыпе, кранае і Беларусь. З другога боку, пытанне, а навошта тады Расіі цацкацца з асобна ўзятым Лукашэнкам? Таму што, атрымаўшы пэўную палітычную перавагу, Расія пачне, ну, скажем, больш актыўна разбудоўваць сферу свайго ўплыву, якая сёння, ну, крышачку звужаецца. Для асобна ўзятага Александра Лукашэнкі ўсё пагана. Ну, в прынцыпе, для Беларусі таксама, дадзеным выпадку супадае. Другі малаверагодны варыянт, што ў Расіі ўсё абвалілася, і Украіна прасунулася досыць далёка,
У России, например, внутрипалітычны кризис, и тогда есть два подварианта. Подвариант номер один, когда Россия пошла на глубокие компромиссы. Давайте узгадаем 95 год, поражение России ў Першай чеченской войне и початок так званой интеграции. Калі фактычна Ельцин тады за рахунак Лукашэнкі ён стварыў такі кампенсатар знешнепалітычнай аплюхі ад чеченцаў и показал, что он все ж таки собиратель земель и вышел на наступные выборы больш-менш, ну, нехай без проблем, але перамог на президентских выборах. Знешнепалітычны кампенсатар Крыму будзе патрэбен. Ну, пытанне, окей, калі у тебе все кепска, то адкуль ты его возьмешь? С Армении, наўрад ці, с Центральной Азии, там уже Китай, ну, застаецца Беларусь, то бишь там можно просто долго не разважаючы ператасаваць карту Менску, ну, заодно тем, кто будзе супраць альбо казаць пра то, што он любіць уладу, просто банальна свернуць шыю. Таксама ўсё кепска. Вось, варыянт другі, калі гэта, скажем так, у России зусім моцны крызіс, але пры гэтым на кані выходзіць, ну, в прынцыпе, краіны ўсходняй Еўропы і часткова Украіны. Ну, пытанне, окей, а якая будучыня тады Александра Лукашэнкі? Таксама незавітна. Ну і пытанне спынення дзесьці пасярэдзіне. Дзесьці пасярэдзіне гэта азначае, што хутчэй за ўсё ж такі канфлікт замарожаны, магчыма, нават з некімі міратворчымі сіламі і так далей, і ў такім выпадку, ну, альбо сіламі падтрымкі міра, назовем гэта так, альбо кантролю за выкананнем. І ў такім выпадку і адзін і другі бок яны фармулююць некі набор гарантый таго, што мірнае пагадненне альбо пагадненне пра заморозку не будзе парушана. Ну, гэта можна назваць гарантамі бяспекі, калі хочаце. І тады атрымліваецца наступны варыянт, што Россия не досягла свайго, Украіна таксама, і а дзе тут Лукашенко? І дзе тут у такім выпадку Беларусь? Калі Беларусі няма, от зусім з пункту гледжання дзяржавы, і тут можна будзе перайсці на логіку іншых палітычных гульцоў, тады так, в прынцыпе, будуць спрымаць проста як частка России і іншыя бакі, які дамаўляюцца. І, адпаведна, у Крымля таксама развязаны рукі пасля з Беларусі рабіць што заўгодна. Пры гэтым у выпадку замарозкі гэта і калі санкцыі часткова захоўваюцца, захоўваюцца датычна Беларусі, датычна России, ну, з усіма выцякаючымі. З іншага боку, калі ёсць пэўнае зноў-такі пацяпленне ў адносінах Еўрапейскага Саюза і Расійскай Федэрацыі, мы выходзім на сітуацыю з 20 па 22 год, калі санкцыі пад Беларусі ёсць, расіяны паступова здымаюцца. Вось. Ну і таксама зноў-такі пытанне, якая будучыня асобна ўзятага Лукашэнкі. Таму з гэтага пункту гледжання, да, перамовы яму патрэбны, таму што хто сядзіць за сталом, чый подпіс стаіць, ну, як бы там не было, гэта пэўная суб'ектнасць, раз. Другое, так званы то, пра што ў Менску кажуць гаранты бяспекі, гэта фактычна не столькі гаранты бяспекі там для Беларусі, што там Еўрапейскі Саюз кажа, не будзе нападаць, гэта ўсё лухта. Вось, гэта хутчэй якраз такі сістэма дамоўленасцяў, якая гарантуе не парушэнне якраз такі дамовы ці сістэмы дамовы пра замарозку ці пры прыпыненні вагню в Украіне, дзе энная колькасць дзяржаў бярэ на сябе абавязкі. Датычна ўсяго рэгіёну. І от якраз такі, наколькі разумею, лёгкі афіцыйна Менску атрымаць такі абавязкі як з усходу, так і з захаду. І пажадана з Кітаю, таму што ён хутчэй за сталом перамоўным сядзець будзе. У такім выпадку для Лукашэнкі, ну, в прынцыпе, ёсць шанс нейкім чынам прапетляць, і плюс да ўсяго гэта суб'ектнасць. Чалавек, які сядзіць за сталом, як бы там не было, ён удзельнік перамовы, ягоны подпіс няхай дзесьці на палях, няхай на 10-й старонцы стаіць хаця б адным фінальным дакументам. Гэта азначае, што няхай непрызнанне яго дакладней дэ-факта гэта прызнанне таго, што он кантралюе тэрыторыю Беларусі. І гэта можна сказаць, што вот Еўропа і так далей нас прызнала. І гэта таксама магчымасць, таму што калі ты ўдзельнік вот такого перамоўнага працэса, прычым пажадана не на баку Расіі, а вот такі пазіцыянуе сабе адносна нейтральным, хаця б юрыдычна гэта магчымасць спрабаваць нешта адыграць у тым ліку эканамічна на украінскім накірунку. У выпадку, калі будзе гаворка пра сілы падтрымкі альбо гаранты выканання мірных дамоўленасцяў тых ж самых міратворцаў, то гэта для афіцыйнага Менску джекпот. Пры тым, што такі варыянт разглядаўся Менску даўно,
Я хочу нагадаць таксама на канале відэо 17-18 года, калі Лукашенко вельмі хацеў таксама адпраўляць міратворцаў. Таму што ў такім выпадку неяк так не з рукі ваяваць супраць краіны, якая трымае сваіх міратворцаў як адна з удзельніцаў гарантыі міру ў рэгіёне. Таму што так, на лініі размежавання цалкам можа быць, што ў выпадку зноў-такі нейкай замарозкі будуць стаяць з аднаго боку войскі краіны Еўрапейскага Саюзу, але давайте будзем рэалістамі, што Расія проста на войскі краіны Еўрапейскага Саюзу не пойдзе. Яна будзе настойваць на ўдзеле іншых геапалітычных гульцоў, таго ж сама Китая, пытанне, ці захоча Китай адпраўляць краіну БРICS і гэтак далей. Таму там, хутчэй, будзе мешанка, і для Лукашэнкі патрапіць хаця б адной роты так званых міратворцаў у гэту мешанку, гэта рэальна дарагога варта. Таму усіма магчымымі спосабамі праз усе шчыліны за гэты стол перамоваў гатачэнне Лукашэнкі лезці будзе. Плюс яшчэ раз паўтару, што гэта унутрыпалітычныя меркаванні, і гэта магчымасць, калі не перагарнуць старонку, то прынамсі вярнуцца да пэўнай размовы з краінамі захаду. На што, дарэчы, цісне і Кітайская Народная Рэспубліка, што хопіць ужо пагулялись, скажем, у рэгіянальнае пудзіла, якое спрабуе іх напалухаць, але пры гэтым плашчык, які насунуты на старыя косці, ён ужо дзіравы. Гэта з пункту гледжання, яшчэ раз, афіцыйнага мову. З пункту гледжання Святланы Ціхановскай, з пункту гледжання Зенона Пазняка, так, першая логіка – гэта тое, што Беларусь мае быць удзельнікам гэтага перамоўнага працэса, хаця б дзеля таго, каб тэма Беларусь, яна не сышла, каб Беларусь, тут я цалкам пагаджаюсь, не ўспрымалась проста як набор абласцей Расійскай Федэрацыі. То бишь, фактычна, наяўнасць, і тут супадаюць памкненні афіцыйнага Менскую апанента, што наяўнасць любой беларускай дэлегацыі за сталом перамоваў – гэта адсутнасць канчатковай фіксацыі, яшчэ раз, канчатковай, таму што на пэўны час ўсё ж такі магчыма фіксацыя таго, што з Беларусю ўжо ўсё скончана і яе аддаюць Расіі. Раз. А далей крышачку рэчы, скажем так, матывацыя разыходзіць. Для Святланы Ціхановскай давайте узгадаем такую штуку, як амаль што істарычныя падыходы да пытання легітымнасці пасля 25-го года. Удзел у такіх кансультацыях – гэта тая самая хаця б міжнародная легітымнасць. Гэта азначае, што ў тым жа самым фармаце, якім офіс і кабінет існуюць цяпер, можна працаваць далей. Для Зенона Пазняка гэта таксама пэўная суб'ектнасць, гэта пэўная спроба, скажем так, хаця не патрабуе такой легітымнасці для сябе, але гэта спроба, скажем так, у нечым разварушыць такую ўжо, не то што балота, але сістэму, якая фактычна цэментуецца вакол, назовем ее так, новай беларускай пазіцыі. І заадно так ён мае сваё бачанне, якім чынам можна ў тым ліку і гаварыць пра Беларусь, і ў нечым нават дыскутаваць з Лукашэнкам. Гэта ягонае перакананне, тут можна спрачацца, ці не спрачацца, наколькі яна адэкватна, але так ён заяўляе свае амбіцыі, таму што амбіцыі выйсці на такі ўзровень, яны досыць, скажем так, таксама дарагога варта. Пытанне ў тым, ці захочуць іншае пабачыць. І тут гэта вельмі важна. Давайте берем асобна Лукашэнку. Калі перамоўны працэс будзе больш шырокім залучэннем некалькіх дзяржаваў, то натуральна, што за гэты стол мае сесці той, хто тую ці іншую дзяржаву кантралюе. Таму што, умоўна кажучы, выбары Пуціна не прызналі, але Пуцін за столом сидзець будзе. Тое ж самае тычыцца, допустим, афіцыйнага Менску. Пры гэтым супраць такога ўдзелу будуць выступаць, хутчэй за ўсё, палітыкі з Вільні. Па Варшаве не ведаю, але значная частка палітыкаў еўрапейскіх краін будзе выступаць за тое, што, в прынцыпе, варта паслухаць. Тое ж самае, калі будзе Турэччына, Кітай, гэтыя будуць хутчэй падтрымліваць Менск. Інтарэс Расіі – гэта патэнцыйна адзін голас, які
у крытычных пытаннях все ж таки будзе з большай долей верагоднасці, скажем так, прарасійскі, а не праўкраінскі ці нейтральны. Таксама лішні голас Маскве на цяжкіх перамовах не замінае. Пытанне іншых. Пытанне ўдзелу Святланы Ціханаўскай. Пытанне ўдзелу, дакладней, у агуле пытанне ўдзелу апанентаў Лукашэнкі. Вот тут вельмі важнае. Пра Украіну забыў сказаць, што так, Украіна на пачатковым этапе она будзе выступаць супраць удзелу Лукашэнкі як такавога, але на пэўным моманце, калі будзе сфармаваны ўсё ж такі больш шырокі пул, я думаю, што Кіеў будзе пагаджацца на дэлегацыю да афіцыйнага Мінска. У выпадку, яшчэ раз, калі гэта будуць не наўпрост перамовы адзін на адзін, а калі гэта будзе частка больш шырокага працэсу. У проста перамовы пра заканчэнне вайны Лукашенка проста пашлюць следам за расійскім караблем. Так же самае, як усіх астатніх, дарэчы. Яшчэ раз, калі гэта проста Еўрапейскі Саюз, напрыклад, нейкі еўрапейскі пасярэднік Расія, Украіна, хаця гэта малаверагодна. Калі гэта больш шырока, там Кітай, Турэччына і так далей, калі гэта ідзе гаворка пра рэгіён, тады Украіна будзе выступаць за тое, каб і Беларусь прымала ўдзел. Ціханаўская пазняк. Па Святлане, тут гэта пытанне ў агуле, ці дапускаць апанента Лукашэнкі. У выпадку, калі дапускаецца Лукашенка, то хаця прысутнасць за гэтым сталом, ці хаця б у гэтай зале ягоных апанентаў, каб дэманстраваць, што няма стаўкі толькі на адну асобу ў Беларусі, хутчэй за ўсё будзе у пазіцыі Украіны, у пазіцыі усходнееўрапейскіх краінаў. Прычым тут на адным полі будзе Украіна і Венгрыя, Славаччына і Польша. І, магчыма, зноў-такі па Турэччыне тут 50 на 50, але еўрапейскія краіны хутчэй за ўсё за. Па Кітаю тут таксама пад пытаннем, яшчэ раз. З пункту гледжання педалявання пытання, што мае быць не Лукашенка, напрыклад, Ціханаўская, тут будзе Вільня, яна заўсёды адрозніваецца, скажем так, сваёй уласнай пазіцыі, такой яркай, цудоўнай, якой можна захапляцца, на якую можна глядзець, часам усміхацца. Гэта зразумела, гэта ўжо цягнецца даўна, таму тут, в прынцыпе, нічога новага не будзе. Пытанне па Зенону Пазняку, гэта ўжо пытанне, наколькі ён здолее за кошт сваёй актыўнай пазіцыі, сваёй актыўнай працы атрымаць пэўную дэманстратыўную падтрымку з аднаго боку арганізацыю дыаспары, з другого боку, напрыклад, той жа самай Украіны. Гэта для яго вельмі важнае пытанне, вельмі складанае, але не факт, што яго гэта атрымаецца. Але яшчэ раз, з іншага боку, калі дапускаюць у якасці удзельнікаў, скажем так, на палях і Ціханаўскую, цалкам можа быць, што дапусціць Пазняка кагосьці яшчэ, проста каб разбавіць сітуацыю. З пункту гледжання Украіны лагічна было б запусціць у якасці такого дадатковага, гэта асобна полк Каліноўскага. Але тут ёсць таксама свая беда, свае пытанні. Гэта ў тым, што тут по-рознаму, няхай палкавыя на мяне не крыўдуюць, але я лічу, напрыклад, што паход з прадстаўнікоў палка ў каардынацыйную раду і ў кабінет гэта адна з найбольшых палітычных памылак палка за апошнія 2 гады. Гэта маё перакананне, я ад гэтых словаў не адмаўляюся, можам пасля з некім з іх спікераў сесці і спакойна прадыскутаваць з пункту гледжання. Таму што так, тактычныя перавагі ёсць, палітычных няма. Цяпер хто што будзе класці на стол перамоў, таму што пытанне, окей, ты сидзіш в зале, а што ты будзеш прапановаць? Ад гэта залежыць, наколькі цябе могуць запрашаць. Што будзе спрабаваць прадаць Лукашенко? Ён будзе адначасова спрабаваць і прадаць, і атрымаць пэўныя гаранты, што Беларусь гэта крышку не зусім Расія. І маўляў, што але пры гэтым ён і толькі ён, альбо група яго на бліжэйшае атачэнне можа ўтрымаць Беларусь ад пападання канчаткова расійскую залежнасць. Таму што тое, што Беларусь не Расія, будуць дэклараваць усе патэнцыйныя ўдзельнікі з беларускага боку. Але ў дадзеным выпадку якраз такі Лукашенка гэта будзе звязваць са сваёй будучыняй і будзе спрабаваць гэта прадаць, у тым ліку на знешні. Яшчэ раз спрабаваць пакласці на стол гэта удзел Беларусі магчымы у
аднаўленне Украіны, і гэта у тым ліку у нейкіх фарматах, там, скажем так, танных паставак нейкіх будматэрыялаў чи чагосьці, з тых самых нафтапрадуктаў, працоўных рук і так далей. Гэта ўсё можа быць, ну, таму што гэта з ягонага пункту гледжання можа падацца мэтазгодным. Адным словам, даваць аднаўляць кантакт. І на пэўным моманце, калі будзе ісці размова пра міжнародныя сілы, так будзе спрабаваць улезці ў гэтыя міжнародныя сілы, прынамсі маніторынгу за выкананнем пагаднення. Што можа пакласці на стол Святлана Ціханаўская? Ну, па вялікім рахунку, падтрымайце нас, то бишь контроля над працэсам унутры Беларусі няма, але што Ціханаўская, што адзін выпадку Латушка таксама выказваецца наконт перамову і не ўдзелу іх Лукашэнкі. Гэта спроба ў першую чаргу вырашыць пытанне транзіту ўлады Беларусі чужымі рукамі. Што кшталту еўрапейскай дзядзі і цёці, давайте не прызнавайце Лукашэнку, давайте хуценька дацісніце, пры гэтым не дазвольце ўвайсці Расіі і зрабіце нас там прэзідэнтамі, прэм'ерамі і так далей. Ну, я таксама разумею, што прыгожыя, высокія мэты, наяўнасць, ну, скажем так, умення маляваць нейкія подумкі, маляваць нейкія прыгожыя канструкцыі, гэта цудоўна, але намаляваныя прыгожыя канструкцыі маюць нейкім чынам мець сувязь з рэальнай зямлёй. У адваротным выпадку ты выглядаеш як нейкі розавая адзінарожка. Ну, далей на гэтым спыняцца не буду, але ёсць, прынамсі, у Святланы Ціханаўскай ёсць яшчэ адзін бонус. Гэта адно з таго, чаму казаў, вяртаючыся да тэзы пра памылку палка Каліноўскага. Пры адсутнасці таго, што пакласці на стол, скажем так, у іншых фарматах, у іх будзе адзін козыр, які яны будуць выкладаць пастаянна. Полк Каліноўскага. Што кшталту беларусы працуюць, і вот прадстаўнік палка, былой намеснік камандзіра, зараз у нас в кабінеце. І гэта фактычна рэалізацыя, вот, калі хочу нагадаць канферэнцыю, які полк праводзіў у Кіеве, калі пан Лебедзька сарваўся і заявіў у тым ліку сабраным людзям форме, што праца людзей в форме ваяваць, а палітыкай будуць займацца іншыя людзі. Ну, маючы на ўвазе больш разумных, там, ці больш дасведчаных, ну, у першую чаргу сябе. І вось гэта цалкам рэалізацыя дадзенай тэзы, калі фактычна полк будзе не суб'екцем. І яго будуць проста прадстаўляць, як быццам бы гэта структура, якая кантралюецца офісам. Хаця насамрэч гэта далёка не так. Вось, таму гэта ёсць, гэта будуць падаваць, але пытанне зноў-такі у якім соусе. І тут вельмі важна пытанне трэцяга удзельніка, патэнцыйнага, які пакуль не заяўляў, пра саміх палкавых пагаворым крышку пазней. Зенон Пазняк, тое ж самае, гэта кантакты з палком, гэта вызвольны рух, і па вялікім рахунку таксама антырасія. Але тэзы такія, што Беларусь трэба адрываць ад Расіі, гэта азначае, што, ну і гэта тэза ўжо Зенона Станіславовича праскоквалі, што трэба больш адэкватна падыходзіць да санкцыйнага ціску, дзесьці з ім гуляцца, умоўна кажучы, зрабіць так, каб нават сам Лукашенко, покуль ён яшчэ пры ўладзе, саскокаў з боку расійскага ўплыву. Але таксама ўплыў на сённяшнюю сітуацыю, тому што яшчэ раз перамова пра гарантыі таго, што мірныя дамовы будуць нейкім чынам выконвацца. Гэтых гарантый па вялікім рахунку няма. І нарэшце сам полк. Вот тут вельмі цікава, таму што гэта пэўны джокер і ў руках Украіны, і ў руках у іншых. І гэта могуць выкарыстаць альбо украінскі бакі, альбо сам полк, калі будзе дапушчаны, альбо хто заўгодна. Гаворка ідзе пра пэўную авантурную гісторыю, але ў выпадку, калі фармуюцца тыя ж самыя сілы з падтрымкі парадку на лініі сутыкнення, фармальна полк на той момант ужо будзе не ўзброены сілы Украіны. Фармаванне некага звольнага падраздзялення, так, умоўна кажучы, беларускага. На гэта могуць не пайсці расейцы, на гэта, хутчэй за ўсё, супраць гэта будзе выступаць Лукашенко, хаця, калі ім прапануюць, што альбо полк плюс які-небудзь там спецназ Мар'їнай Горкі, альбо ніяк, то цалкам можа пайсці. Ну, адным словам, але гэта такая абсалютна авантурная тэза, авантурная ідэя і вельмі цяжка рэалізуе.
Але тэарэтычна нават з гэтым полк згуляць можа. Полк можа згуляць са стварэннем палітычнага суб'екта, які будзе далей працаваць унутры ўкраіны. Ну і тым ліку пэўны такі засцерагальнік ад агрэсіўных дзеянняў Беларусі. Але гэта магчыма толькі тады, калі полк гуляе палітычнага суб'екта самастойнага, а не з офісам і не з некім яшчэ. Да гэтага палку трэба ўсё ж такі прайсці пэўную трансфармацыю. Ну, гэта вот так, скажем так, такая базовая канструкцыя, хто за што будзе выступаць. І ёсць яшчэ адна вельмі цікавая тэза, гэта калі ну, гэта у нечым такі сабе геймчейнджер, але на гэты геймчейнджер не гатовая большасць з патэнцыйных удзельнікаў. Калі на гіпатэтычных такіх размовах будзе прысутнічаць адзін бок і будуць дададзены два іншых, калі раптам між імі пройдуць кансультацыі па супольнай пазіцыі. На першы погляд гэта рызыкавана для ўсіх, з іншага боку гэта дэманстрацыя таго, што беларусы могуць дамовіцца між сабой, хаця па пэўных перамоўных пазіцыях як суполь. І гэта дэманстрацыя таго, тым ліку, што Беларусь крышку не Расія. Але у такім фармаце ёсць свае мінусы, таму што любыя такія кансультацыі яны маюць скончыцца, што пэўны час Лукашенко цалкам кантралюе Беларусь. На гэта прынцыпова не пойдзе Ціханаўская, на гэта з пэўнымі гаворкамі можа прайсці пазняк. Другая частка, што яны не будуць тычыцца з хуткага палітычнага транзіту ў Беларусі. Тут таксама, альбо калі будуць такія патрабаванні, то ў такім выпадку катэгарычна не будзе выступаць сам Лукашенко. Усё опіраецца ва ўладу ўнутры Беларусі. І трэцяе, скажем так, ці будзе працяг такіх перамоваў, але бонусы, в прынцыпе, могуць атрымаць пэўнай меры ўсе. Гэта можна асобна гэту тэзу раскрываць, таму што гэта для адных выхад, для Зенона Пазняка ў такім выпадку, гэта выхад, тым ліку у ролю асноўнага пераможчыка альбо аднаго з асноўных пераможчыкаў па будучыні Беларусі, калі ён са свайго боку адстойвае пэўныя каштоўнасці, пэўныя тэзы і вступае ў дыялог, фактычна з найбліжэйшым атачэннем Лукашэнкі. Для Святланы Ціханаўскай гэта і атачэнне, гэта выхад з рэзервацыі, назовем так, з эміграцыйнай рэзервацыі, і спроба таксама вярнуцца ў ролю гульцоў, які ўплываюць на падзеі на тэрыторыі Беларусі. Для палка гэта, ў прынцыпе, суб'ектнасць ужо асноўнае прызнанне. Пытанне яшчэ раз, што наколькі кожны з гэтых, назовем так, актараў, я маю на ўвазе і атачэнне Лукашэнкі, кожны з гэтых гатовы для такой рэчы. Але калі перад нейкімі мірнымі кансультацыямі падобна адбудзецца падчас іх, гэта будзе вельмі цікавы і сур'ёзны крок. І, в прынцыпе, я не адкідаю такой магчымасці. Скажем так, з пункту гледжання таго, што хацеў сказаць, быццам бы выказаўся, ты ўклаўся ў 30 хвілін, цяпер давайце паціхеньку задавайце свае пытанні, буду на іх адказваць. Зараз мяняю настройкі чаціка, таму што там быў проста толькі топ-чат. Ну і паехалі. Не ставьте свету на один уровень с Зиноном Станиславовичем. Ну и там далее. Это Федя, насколько я разумею, это человек, который у меня на Патреоне. Почему не ставить постоянно и отказ от Вализара, почему не ставить постоянно здесь сейчас вес обоих внутри страны стремится к нулю. Так, разумеете, можно, конечно, сказать, что старые лидеры, там, те не лидеры, они паламались, сапсаваліся і так далей, але пытанне, што да з'яўлення новага суб'екта, больш-менш моцнага, хтосьці іншы гуляць гэтую ролю альбо адыгрываць гэту ролю ён не можа. Таму што мусіць быць все ж таки некая персона альбо некая структура. Так, у меня ёсць каласальныя прэтэнзіі да стылю працы атачэння Ціханаўскай. Я не разумею часткі тэзаў стылю працы Зенона Пазняка. Гэта ўжо мае хібы, з іншага боку палітыку я не імкнуся, застаюся аналітыкам. Але пытанне у тым, што пэўныя суб'екты ці пэўныя персоны з іншага боку, яны ўсё адно будуць спрабаваць гуляць сваю гульню, яны ўсё адно будуць спрабаваць увайсці.
І адпаведна іх матывацыю, іх пакеты трэба нейкім чынам просто улічваць пры гэтым. Так, наступнае. Игорь, каковы ваши прогнозы по Приднестровской Молдавской Республике? Ну, там цікава, завтра будзе відео по энергетычнаму гэтаму крызісу. Думаю, сёння выставляць, але выставлю па Курску. Там завтра выставлю. Ну, пытанне ў тым, што по Приднестрою складаецца вельмі цікавая сітуацыя, што Молдова ўжо атрымлівае газ, у тым ліку з Румыніі, яна можа падзяліцца з Приднестроем, там прынцыпова пайшлі, што называецца, в адказ. Але станам на сёння ёсць і тое, на што цісне Крэмль, гэта калі не на, як не парадаксальна, не на рэінтэграцыю Приднестрою, то хаця б на пераезд часткі грамадзян у Приднестроя на тэрыторыю Молдовы, дзе ёсць святло, вада і гэтак далей. Навошта? А вот теперь давайте узгадаем рэферэндум і выбары ў Молдове, якія, умоўна, праеўрапейскія сілы перамаглі з адносна невялікім атрымам. Папераду парламенцкія выбары. І цяпер давайте уявім, што на гэтыя парламенцкія выбары яшчэ 100 000 чалавек прыязджае на тэрыторыю Молдовы. А я нагадаю, што грамадзян Приднестроя молдаўскія паспарты ёсць. Яны ідуць на выбарчыя участкі спакойна. І галасуюць, натуральна, за умоўна прарасійскія сілы. Таму станам на сёння, так, коштам таго, што гэта Приднестровцы, там хтось і замёрзне, дай Бог не на смерць. Вось, там не будзе вады і так далей, але для Расіі па вялікім рахунку гэта станам на цяпер гэта выгадна. Для Молдовы гэта таксама шанс правесці хуткую рэінтэграцыю, але яшчэ раз перад выбарамі гэта рабіць і завяршаць гэта небяспечна. Таму хутчэй сама рэінтэграцыя такая практычна будзе пасля выбараў, але там пытанне, што далей будзе з газам. А от далей з газам вельмі цікава, таму што я не выключаю сітуацыі, што ўсё ж такі будуць весціся альбо адновяцца перамовы пра допуск у трубы Газпрома на тэрыторыі Расіі, казахскага і азербайджанскага газа. У такім выпадку, таму што Украіна не выключае, што она гатова да транзіта газа з трэціх краінаў, пытанне проста на якіх умовах гэты газ уводзіць, ці будзе ён па дакументах не расійскай, ці рэальна не расійскай. Таму вот якраз таки на гэтай базе будзе альбо вакол гэтага будуць адбывацца асноўныя дыскусіі. А нафтапрадукты на адбудову краіны будуць з расійскай нафты? З якой заўгодна, па вялікім рахунку. Таму што давайте глядзець шчыра. Станам на сёння значная частка, скажем так, няхай расійская кантрабандная нафта, але яна ідзе на еўрапейскі НПЗ. І як бы там ні было, гэта таксама ўплывае на агульны нафтавы баланс. Пытанне проста яшчэ раз, нафта гэта сыравіна. Дададзеная вартасць. Ці ўмееш ты з гэтай дададзенай вартасцю абыходзіцца? Калі не ўмееш і проста праедаеш, як у прынцыпе у выпадку з беларускімі ўладамі, тады гэта рэсурс уплыву. Калі гэта альбо нафтапрадукт, калі гэта проста сыравіна, якую ты выкарыстоўваеш, то гэта ў такім выпадку гэта твой рэсурс і все. Таму што умоўна кажучы, калі па Курску выходзілі ўзброеныя сілы Украіны, калі там захапілі нафтабазу, як бы сказаць, ні ў кого там не ўзнікла з вайскоўца, наколькі я ведаю, які там запраўлялись, нейкай такой прынцыповае пярэчанне, што не буду заправляць сваю машину расійскім бензином. Не праблема, я заправлю я расійскім бензином, поеду забіваць москалёў далей. Звучит проблема, в принципе. Почему Литва так подгорает под Беларусь? Литве выгонял Лукашенко в Минске, чем российские танки в Ашмянах. Почему она льет воду на мельницу Кремля? Ну, это не Кремль, это... Глядите, тут пытание и тут никакой гістарычнай памяти, тут пытание таки по Віленскому краю, по ўсім іншым. А Літоўская Рэспубліка, мне цяжка зразумець, чаму так, але па вялікім рахунку, калі мы берем гістарычную частку, то кожная краіна будуе свой гістарычны міф, які аб'ядноўвае нацыю. Калі мы глядзім гістарычныя міфы Літоўскай Рэспублікі і патэнцыйна нармальнай Беларусі, яны багата ў чым перакрыжоўваюцца, гэта ў тым ліку глеба для дастаткова моцных гістарычных спрэчак. Для Літоўскай Рэспублікі гэта небяспечна, лічаць, што Беларусь па памерах проста краіна больш.
З пункту гледжання маштабу эканомікі, ну, Літоўская рэспубліка мае перавагу ў сяброўстве ў Еўрапейскім Саюзе, але памер эканомікі пры нармальным развіцці Беларусі ўсё ж таки будуць большы. З пункту гледжання, у тым ліку міграцыйных, дэмаграфічных і іншых рэсурсаў, для Літоўскай рэспублікі таксама ёсць пэўная небяспека. Гэта з пункту гледжання бяспекі. У астатнім, ну, ёсць яшчэ жаданне часткі палітыкаў Вільні заняць некую сваю ключавую ролю у рэгіёне і так далей. У тым ліку проактыўнай пазіцыі. Ну, дзе праяўляць проактыўную пазіцыю, ну, дадзеным выпадку, напрыклад, на беларускім накірунку. Ну, без праблем. Я не сказаў, што гэта там моцна падгарае там ці так далей. Станам на сёння так. Яны паставілі на тачанне Светланы Ціханаўскай. Адмаўляцца ад гэтай стаўкі, гэта азначае вызнаваць сваю памылку, гэта азначае, што селі ў лужыну. Ну, адпаведна, гэту стаўку яны будуць адыгрываць да канца. Ну, тут нічога не паробіш. Ці будуць вызваляць палітычна зняволеных пасля выбараў? Ну, гэта будзе хутчэй спроба перагарнуць старонку з боку Лукашэнкі, выйсці на нейкую стабілізацыю адносінаў з краінамі захаду, таму я думаю, што будуць працягваць, тому што зараз перад Новым годам 20, магчыма, сімвалічна выпусціць крышку большую частку, але калі мы гаворым пра важных і знакавых фігураў, то хутчэй за ўсё іх будуць выпускаць апошнюю чаргу. Игорь, как вы считаете, насколько долго Запад будет финансировать оппозицию, видеопровалы и неэффективность? Пытание в объемах, а так будет без проблем. Зразумейте, вот у чым проблема, я про гэта ў відэо раней казаў яшчэ, да 20-го і пасля 20-го. Заходнія фонды, яны фінансуюць, ну, скажем так, працу на нейкія каштоўнасці. Пры гэтым, калі мы гаворым пра бюджэтны год, то пра дзяржаўныя фонды, вельмі часта гэта ўпіраецца такую штуку, як бюджэтны год. І хіба сядзенне альбо карыстанне грантавым рэсурсам як асноўным у тым, што грантаатрымальнікі яны пачынаюць таксама планаваць на бюджэтны год. Калі ты займаешься палітыкай, то планаванне, мінімальнае планаванне, якое тебе дазваляе заставацца на плаву, гэта электаральны цыкл. Гэта 4 або 5 гадоў. Бюджэтны год гэта 12 месяцаў. Яшчэ раз, 5 год, 12 месяцаў. Гэта розныя рэчы. І ў такім фармаце дэградуе, нават атрымліваючы грошы, дэградуе у тым ліку, ну, скажем так, некая структура. Ці то гэта палітычная партыя, ці то гэта набор грамадскіх рухаў. Другое, гэта адсутнасць аўдыта, таму што калі мы гаворым пра дзяржаўны дабрачынны фонд, то вызнаць, напрыклад, поўны правал працы на нейкім накірунку вельмі мала хто любіць вызнаваць свае памылкі. Адпаведна, фонд можа сказаць, што так, некалькі арганізацый яны не справяцца. Але вызнаць, што цалкам палітыка была і выбар цих арганізацый цалкам хібны, гэта азначае паставіць пад пытанне сваю кампетэнтнасць. Таму, адпаведна, калі ёсць хаця б нармальная справаздача, фармальная справаздача нармальная, гэта вот чаму ганяюцца за фатаграфіяй, за рознай публічнасцю, гэта вот вось яно, разумееце, вот он пруф таго, што мы штосьці зрабілі. Правялі семінарчык, зрабілі параднае фота, з некім сустрэліся, паручкалі зрабілі параднае фота. Нікога не цікавіць, от у такой схеме, дакладней, вельмі малую колькасць цікавіць аналіз, да чаго гэта прывяло, і рэальныя плюсы-мінусы, і рэальная верыфікацыя. Праз 2 гады ніхто не будзе капацца у выніках праграмы 2-гадовай даўніны. Ну, кажа, калі 2 гады таму хтось напісаў свой справаздачу, от наступны год у нас будзе ўдалы, дзякуючы вашай падтрымцы, пройдзе 24 або 36 месяцаў, да гэтай справаздачы ніхто не вернецца, она даўно в архіве. Ніхто не верыфікуе. І таму нават ёсць пэўная частка арганізацый, якія, ну, па вялікім рахунку амаль адно і тое, што яны робяць проста з пэўным циклам 23 гады. І гэта, на жаль, усіх задавальняе, таму што бюракратыя, яна ёсць бюракратыя. Гэта не карупцыя, гэта банальнае проста нежаданне нешта мяняць. І гэта нежаданне нешта мяняць, но пасля прышчапляецца да 2 бакоў. Таму вот спроба сесці на грантавы цыкл, на маю думку, гэта вельмі вялікая памылка. Таму што, да, сродкі розных фондаў і так далей, яны могуць быць дапаможнымі, яны могуць быць нават большая частка бюджэта, але пры ўмове, калі ты разумееш, на што ты іх траціш, якія мэты ты ставіш. Яшчэ раз, у доўгатрывалай перспектыве. І калі мы глядзім зараз от нават на тое, што прадукуюць і Now, і Office, паглядзіце, калі ласка, іх праграмныя дакументы.
Максимум 12 месяцев. Альбо просто візія, што мы зробім калі-небудзь, калі прыйдзем да ўлады, альбо як мы пражывем бліжэйшы год. Канкрэтка, як мы пражывем бліжэйшы год. Грантавы цыкл. Так, едем далей. Так вот, эта волна негатива пошла на Беларусь перед выборами, да это было нормально. Не, хваля негатива, она заўсёды ішла, просто ніхто нормально не збіраўся. Зараз атрымліваецца, што ну, і в Літве выборы, в Беларусі выборы, Лукашенко сам про себе нагадал, тому это, в принципе, пошло. Есть ли третья сила Беларуси, кроме Лукашенко, которая может повлиять на события Беларуси на переговорах? Ну, теоретично, унутры Беларуси ці звонку. Калі ўнутры Беларусі, то ну, пытанне, што Лукашенко все ж таки не вечны, таму на ягоную пазіцыю таксама думаю, што будуць уплываць розныя фактары і розныя групы. Але, на жаль, унутры Беларусі з тых, хто можа хутка нешта зрабіць, калі адкідваем бліжэйшае тачэнне Лукашэнкі, то ёсць, і хутчэй усё гэта будзе спрабаваць гуляць, ёсць фактар Масквы, якая будзе спрабаваць гэта нейкім чынам выкарыстоўваць. Ну што ж, спадарства, стрым атрымаўся адносна кароткім. На гэтым, я думаю, будзем развітвацца. Спадзяюся, было цікава. Дзякую усім, хто глядзеў, хто далучыўся. Дзякую тым, хто будзе глядзець далей. Уже пасля ў запісу яшчэ раз радасці, шчасця, удачы, мірнага неба над галавой. Усяго вам найлепшага.